Дзяржаўная праграма «Камфортнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе» на 2016-2020 гады прадугледжвае закрыццё смеццеправодаў у шматпавярховых жылых дамах да 2017 года. Аднак тых, хто прывык карыстацца вертыкальнай шахтай, у неабходнасці ад яе адмовіцца, пераканаць цяжка. Никаких запахов нет. Будут запахи, когда не будет мусоропровода. Вот тогда будет грязи везде полно. На этажах, в коридоре, на лестницах. Я, провел опрос жильцов, и 70% жильцов высказались за то, чтобы не закрывать. У той жа час немало і тых, каму дзеючы смеццеправод радасці зусім не дастаўляе. Он не нужен, потому что кроме вот этой всей гадости, этих паразитов, к нам в квартиры сейчас, собственно говоря, ничего не попадает. Ящики, все перекрыли, проверили дезинфекцию. И я думаю, что так лучше. Многія новасёлы новых шматпавярховак па ўласным жаданні смеццеправоды заварваюць адразу. Жыльцоў старых дамоў з дзеючымі смеццепрыёмнікамі ад іх адмовіцца заклікаюць камунальнікі. Перапрацоўшчыкі адходаў тлумачаць, для рэалізацыі паасобнага збору без гэтай меры не абысціся. У краіне дзейнічае доўгатэрміновая дзяржаўная праграма па экалагічнай утылізацыі і перапрацоўцы смецця. Наперадзе будаўніцтва новых буйных перапрацоўчых заводаў, а насельніцтва ўжо сёння прывучаюць сартаваць смецце на спецыяльных кантэйнерных пляцоўках. В случае, если жильцы дома готовы собирать мусор, используя контейнерную площадку на улице, они должны собраться на каком-то общем собрании, принять общее решение, составить коллективное письмо и уже это письмо направить в адрес нашего Брестского мусороперерабатывающего завода. Контейнеры павінны знаходзіцца на адлегласці не менш за 20 метраў ад жылых дамоў, будынкаў дзіцячых дашкольных устаноў, лячэбна-прафілактычных арганізацый і аб'ектаў харчавання. За чысцінёй і парадкам пляцовак у двары будуць сачыць ЖЭСы. В 2015 году КУП ЖРЭО передала в адрес Брестского мусороперерабатывающего завода 437 контейнерных площадок. Была проведена работа по модернизации площадок, также переоснащение контейнерного парка. Сегодня это количество площадок, оборудование евроконтейнерами с организацией ежедневного вывоза, составляет порядка 70 площадок. На сённяшні дзень набыць кватэру ў новым доме з дзеючым смеццеправодам ужо практычна немагчыма. С 1 января 2014 года новое правило. Мусоропроводы в домах квартирного типа и в общежитиях устраиваются в том случае, если это оговорено в задании на проектирование. Як жа быць тым, чые фізічныя магчымасці не дазваляюць пераадольваць адлегласць ад кватэры да кантэйнернай пляцоўкі? Эти же нормы, действующие сегодня по проектированию жилья, они предполагают, что в специальных домах для инвалидов мусоропровод надо устраивать при высоте здания 2 этажа и более. Для людей, для престарелых, если дома, специальные дома для престарелых, то мусоропроводы надо устраивать в 3-этажных зданиях и выше. А калі дамы не спецыяльныя, то якім чынам на практыцы будуць улічаны інтарэсы ўсіх састарэлых, незразумела пакуль і архітэктарам. Верагодна, ёсць тут над чым папрацаваць заканадаўцам. Між тым, дзяржаўная праграма «Камфортнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе» прадугледжвае 100% ахоп насельніцтва па асобным зборам смецця. Марына Ахатова, Тыгран Акапян, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».